11 студзеня на канале «Беларусь 4 Магілёў» стартуе новы сацыяльны праект. Наша тэлерадыёкампанія прадстаўляе праграму «Павел і яго каманда». Яе аўтары разам з групай маладых людзей і з падтрымкай некаторых арганізацый спяшаюцца да тых, каму неабходна дапамога. Падрабязнасці ў нашым рэпартажы. Журналіст тэлерадыёкампаніі «Магілёў» Павел Савіцкі спіловае старую яблыню, якая завалілася на сарай. У гэты час вучні Магілёўскай школы нумар 2 пераносяць дровы, а дзяўчаты прыбіраюць у хаце і ўпрыгожваюць сенцы. Юныя цырульнікі з эканамічнага прафесійна-тэхнічнага каледжа робяць прычоскі гаспадарам дома. Увесь працэс здымае тэлеаператар Мікалай Собалеў. Так ствараюць новую сацыяльную праграму «Павел і яго каманда». Мы не ставім перед сабой глобальных цэлей, не стремімся змяніць мір, но мы стараемся змяніць жизнь аддзельна взятых людзей, немножечко в лучшую сторону помочь тем, кто в этом нуждается. Герои першай перадачы – одинокие пенсионеры – Ираида Микитовна и Георгий Иванович. Разом яны уже больш за 60 год. Им допомагают социальные работники, але есть вельми складаная праца. Ну, скажу, работа достаточно непростая, но на благо общества, на благо хорошим людям можно и поработать. Это интересно, это нам нравится, это ну, помощь, как бы ты сам осознаешь, что ты хочешь кому-то помочь, и ты делаешь то, что тебе нравится. Аўтары праграмы плануюць пабываць ва ўсіх раёнах Магілёўскай вобласці і захапіць сваёй ідэяй вялікую колькасць моладзі і арганізацый. Наступны адрас – дом сямейнага тыпу ў Дрыбінскім раёне. Паглядзець, як працуе Павел і яго каманда, можна адзін раз на два тыдні. Першы эфір праграмы ў сераду 11 студня ў 19:40 на тэлеканале «Беларусь 4 Магілёў». Галоўны дэвіз Павла і яго каманды – вялікая справа пачынаецца з малага. Далучайцеся!